Беларускі савецкі паэт і перакладчык Залман Рувімавіч Півавараў нарадзіўся 5 чэрвеня 1910 года у мястэчку Касцюковічы Клімавіцкага павета Магілёўскай губерніі у сям'і рабочага шапавала. У адным з вершаў аб сваім нараджэнні аўтар піша так: «Саламяная страха, крывенькая хатка, хлеб на стале з мякінаю ці з лебядою. Пры лучынным святле нарадзіла мяне матка разам з маёю бядою». Дзяцінства ў дарэвалюцыйнай Расіі было нялёгкім, галодным і жабрацкім. Сям'я жыла бедна, у чужой хаце. Каб дапамагчы бацькам, дзецям з малых гадоў трэба было працаваць, і гэта была цяжкая штодзённая праца. Пачыналася пякельная мая работа ад срабрыстых ранніх роз, ад салонага палудзеннага поту і да вячэры гарачых слёз. Але аднойчы ўсё змянілася, адбылася кастрычніцкая рэвалюцыя. Яна дала чалавеку магчымасць адчуць радасць другога нараджэння на свет Божы. І пазней паэт будзе казаць аб гэтай радасці ў сваіх вершах, праслаўляць новае жыццё. І вырваў я пасля даўгіх турбот сваё сэрца, што старой крывёй атручана. Кайстра жабрачая кінута ў брод, мне з другім жыццём спраўляць цяпер зручаны. У 1914 годзе, падчас Першай сусветнай вайны, бацька зямы быў мабілізаваны. Потым у складзе Чырвонай арміі прымаў удзел у грамадзянскай вайне, дзе і загінуў у 1918 годзе у баі з дзянікінцамі. Піваварава засталіся без сродкаў да існавання, і таму восенню 1918 года, калі хлопчыку споўнілася 8 гадоў, яго маці Бэла Рувімаўна сабрала ўсе пажыткі, і сям'я пакінула роднае мястэчка Касцюковічы. Пешшу яны прыйшлі ў горад Чэрыкаў да дзеда Меера Піваварава. Зяма з маці і сястрой пражылі ў дзеда Меера да 1924 года, пакуль не знялі сваё ўласнае жыллё. Стары Півавараў быў вельмі набажным іўдзеем і ў якасці настаўніка для сваіх унукаў запрасіў старога яўрэя-талмудыста. Потым дзеці пайшлі вучыцца ў чэрыкаўскую школу-семігодку. У школе хлопчык вучыўся добра. Па ўспамінах сястры Лізы зяма быў вельмі здольным. Спачатку яго залічылі ў 2 клас, пасля заканчэння якога перавялі адразу ў 4. Але сям'і трэба было дапамагаць, і таму ён сам пачаў даваць урокі малым дзецям, у якіх былі праблемы з навучаннем. А яшчэ зяма ўступіў у піянерскую арганізацыю, і да ўсяго іншага дадалося шмат грамадскай нагрузкі. Маці зямы, Бэла Рувімаўна, добра ведала беларускую мову і народную культуру. Менавіта пад яе ўплывам зяма пачаў сам пісаць вершы, выступаў з імі на школьных вечарынах. Друкаваліся вершы спачатку ў насценгазеце, а потым і ў перыядычным друку. Першая публікацыя «Перш я піянер і шчыра веру» у мінскім часопісе «Беларускі піянер». Найбольш друкаваўся малады паэт у акруговых калінінскіх газетах, «Малады камуніст» і «Наш працаўнік». Пасля сканчэння семігодкі ў 1927 годзе зяма паступіў на вучобу ў Мсціслаўскі белпедтэхнікум, дзе правучыўся 2 гады. Адразу ж там прымкнуў да маладых паэтаў, якіх аб'ядноўвала аршанская філія маладняка. Там жа ў студыі маладняка зяма знаёміцца з іншымі маладымі паэтамі Юліем Таўбіным, з Мітраком Астапенкам, Ганнай Сапрыка, Аркадзем Куляшовым і іншымі. Творы маладнякоўцаў змяшчаюцца ў 3-м нумары зборніка «Маладняк Калініншчыны», сярод іншых і верш Піваварава «Жыта».
Хутка, хутка паспеюць каласочкі, і жнейкі іх падажнуць. Голыя будуць толькі палосачкі, шэпту жыта не будзем мы чуць. Спевы жнеек пачуюцца жніўныя, у паветры будуць звінець, а потым дажджы пальюцца ліўнямі, як на двары будзе восень шумець. Першыя вучнёўскія вершы маладога паэта напоўнены тагачаснымі ідэямі і ўспяваюць тагачаснае жыццё, але паступова у паэзіі Зяма Піваварова з'яўляюцца новыя вобразы і паэтычныя параўнанні, якія сведчуць аб развіцці яго як паэта і наяўнасці таленту. Шмат дало і наведванне студыі маладняка, штаб-кватэра якога размяшчалася ў доме Таўбіных у Мсціславе. Збіраліся, абмяркоўвалі новыя творы, дзяліліся літаратурнымі навінкамі і рабілі свой часопіс «Юнацкі кліч», які друкавалі на пішучай машынцы. Вершы Піваварова становяцца больш дасканалымі, пашыраецца іх тэматычны дыяпазон. Праз нейкі час ён прыходзіць да думкі, што недахоп першых твораў быў выкліканы адсутнасцю ўласнага жыццёвага вопыту, які заключаўся у неперажытым, неперадуманым, невыпакутаваным асабіста аўтарам. Паэт лічыць, што трэба ісці ў нагу з часам, пісаць пра тое, што адбываецца навокал, а дзеля гэтага трэба асабіста паглыбіцца ў рабочае жыццё. Празанімаўшыся 2 гады ў педтэхнікуме, Зяма Півавараў пакідае яго і едзе ў Ленінград. У Ленінградзе Зяма ўладкоўваецца качагарам на адной з гарадскіх электрастанцый. Потым знаёміцца і завязвае сяброўскія адносіны з вялікай групай беларускай літаратурнай моладзі. Наведвае беларускі дом асветы, становіцца сябрам секцыі Ленінградскай асацыяцыі пралетарскіх пісьменнікаў. Разам з іншымі актыўна ўдзельнічае ў падрыхтоўцы і выхадзе ў свет альманаха на беларускай мове «Цагліна ў падмурак». У альманах увайшлі і 3 вершы Зямы Піваварова. У студзені 1931 года малады паэт едзе ў якасці дэлегата на тыдзень савецкай Беларусі ў Маскве. 5 студзеня разам з іншымі паэтамі Зяма выступае на сцэне Федэрацыі аб'яднання беларускіх пісьменнікаў. У той жа дзень ён пазнаёміўся з выдаючым рускім паэтам і перакладчыкам Мікалаем Асеевым. Зяму Піваварова заўважылі вядомыя расійскія літаратары, але Асеев асабліва захапіўся творамі маладога паэта. Ёсць нават звесткі, што некалькі вершаў Мікалай Асеев пераклаў на рускую мову, і яны былі надрукаваны ў часопісах і газетах. Але роля Асеева ў жыцці Зямы Піваварова толькі перакладамі не абмежавалася. Мікалай Асеев пераконвае маладога паэта ў тым, што трэба вярнуцца ў родную Беларусь і атрымаць вышэйшую адукацыю. Асеев піша ліст да вядомага беларускага дзеяча і празаіка Платона Галавача з просьбай уладкаваць паэта на вучобу. І ў 1931 годзе Зяма Півавараў вяртаецца на радзіму і паступае на літаратурны факультэт Вышэйшага педагагічнага інстытута імя Максіма Горкага, дзе навучаецца па 1934 год. У гэты час Півавараў друкуецца ў беларускіх часопісах «Маладняк» і «Полымя». Вучоба ў інстытуце станоўча адбіваецца на творчасці паэта, і ён па заканчэнні выдае зборнік вершаў «Лірыка двух нараджэнняў», у якім апаэтызаваны сацыялістычныя пераўтварэнні ў краіне. Здарылася так, што зборнік «Лірыка двух нараджэнняў» стаў адзіным выданнем твораў паэта. У яго ўвайшлі 8 вершаў: «Мы, рабочыя такелажнікі», «Метрапалітэн», «Голад і цывілізацыя» з гістарычных дат, «Гутарка з электраманцёрам», «Размова са шведскім майстрам», «Мінулая камандзіра» і аднайменны з назвай кнігі верш «Лірыка двух нараджэнняў». Адна з тэм вершаў Зямы Піваварова – сацыялістычнае будаўніцтва і людзі працы, будуючыя новае жыццё. Чуеш рокат адвечны, дамкратаў, кранаў стогн,
Яны падымаюць на свае плечы мільёны мільёнаў тонн. Ты ідзеш, бывай, а мы ўключым электраток. А ты мне, дружа, дапамажы, каб электрычнасці кожны глыток нашых ворагаў задушыў. Некаторыя вершы Пивоваров прысвячае тэме цяжкага становішча рабочых людзей у капіталістычных краінах. Пляж, дачных цягнікоў лёд шпаркі, пляж, плаці за пляж і нават за куфаль халоднай вады, пляж бюргераў з загарэлымі каркамі, пляж, манаполія сытая грамады. Што ж рабіць гамбургскай маладзенькай работніцы Берце? Патрапіць на пляж? Аб гэтым мажліва толькі ціхенька марыць і ціхенька насіць у сэрцы, што яна чалавек і маладая Мэтхен. Аб гэтым дазваляецца толькі ціхенька марыць і ціхенька насіць у сэрцы, маленькім кулачком слязінку сцерці. Днямі летнімі ўсё-ткі кожнаму трапляе промень у ваконца, як рачная вада трапляе ў свой бліндаж. Такое вялікае здаецца ў нямецчыне сонца, а для Берты сонца няма ж. Кнігу Зяма Піваварова заўважылі, і яна атрымала крытычны розгалас. Рэцэнзіі былі дыяметральна супрацьлеглыя. Адны цалкам станоўчыя, другія цалкам адмоўныя. Аўтары рэцэнзій пісалі, што ў творах Піваварова ёсць свая творчая манера, некаторая арыгінальнасць. Адзначалі ўплыў Багрыцкага, Лагаўскога, Пастэрнака і асабліва Маяковскага. Таксама зазначалі, што не трэба пачываць на лаўрах і трэба вучыцца і вучыцца, удасканальвае сваё паэтычнае мастацтва. Пасля заканчэння інстытута Зяма Півавараў пачынае працаваць у газеце «Чырвоная змена». Спрабуе групаваць вакол сябе здольную літаратурную моладзь, арганізоўвае і праводзіць літаратурныя вечарыны і дыспуты. Найбольш актыўна ў гэты час друкуецца як тэатральны крытык і рэцэнзент. Урэшце адбываецца і важная змена ў жыцці паэта. Ён ажаніўся. Яго абраніцай стала Лілія Маркаўна Персіна, родам з Донбаса. Яна была студэнткай Артёмаўскага педагагічнага інстытута. У Мінск пераехала пасля заканчэння вучобы ў 1935 годзе і пачала працаваць выкладчыкам фізікі ў адной з сярэдніх мінскіх школ. Сам Зяма Півавараў у гэты час загадвае літаратурным аддзелам у газеце «Чырвоная змена». Зяма Півавараў, яўрэй па нацыянальнасці, быў абсалютна беларускамоўным. Хоць і ведаў ідыш, але пісаў толькі па-беларуску. У час сваёй работы ў газеце займаўся перакладамі з рускай мовы, ідыш і іншых моў. Гэтыя пераклады час ад часу змяшчаліся ў друку. Вядомы яго пераклады твору Пушкіна, Зеліка Аксельрода і іншых рускіх і савецкіх паэтаў. Спрабуе сябе Зяма Півавараў і ў перакладзе празаічных твораў. Вынікам гэтай працы стаў раман Даніэля Дэфо «Робінзон Круза», які пабачыў свет у 1937 годзе. Забягаючы наперад, трэба сказаць, што сам паэт у той момант знаходзіўся ў турме. Таму кніга выйшла без пазначэння прозвішча перакладчыка. 1935, 1936, 1937. Па краіне ішла хваля рэпрэсій у адносінах да інтэлігенцыі, навукоўцаў, дзеячаў літаратуры і мастацтва. Адчуваючы напружанне, узнікшае ў грамадстве, Зяма Півавараў вырашае не працягваць да сябе, як да паэта, лішняй увагі і апублікоўвае пасля кнігі ўсяго некалькі вершаў. «Павятовы гарадок», «Смерць камандзіра», «На дальнім усходзе». Мабыць, былі і іншыя, але рукапісны архіў не захаваўся. Падчас рэпрэсій знішчаліся і аўтары, і іх творы. Аднойчы надышоў і час Зямы Піваварава. 13 лістапада
1936 года зяму Пивоварова арыштавалі па абвінавачванню ў членстве ў нацыянал-фашысцкай арганізацыі і прыгаварылі да расстрэлу з канфіскацыяй маёмасці. Падставай для расстрэлу з'явілася выказаная паэтам крамольная думка пра роспуск літаратурных аб'яднанняў і стварэнне адзінай арганізацыі Саюза савецкіх пісьменнікаў. Праз некалькі месяцаў была арыштавана і жонка паэта і разам з 7-месячным сынам Романам адпраўлена ў 7-гадовую ссылку ў Акмолінск, што ў Казахстане. Залман Рувімавіч Півавараў быў расстраляны ў страшную ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года у Курпатах. Месца пахавання зямы Піваварова – горад Мінск. Рэабілітаваны пасмяротна 8 сакавіка 1958 года. Піць радасць хачу, як п'юць прыгаршчамі бярозавік малыя дзеці, з прагнасцю жыццёвага гарэння. Я слаўлю маё другое, дагэтуль яшчэ не знанае ў свеце нараджэнне. Так аб сваім творчым жаданні пісаў паэт, але рэалізаваць паэтычнае жаданне ў жыцці зяму Піваварову не ўдалося, і засталася нам зусім невялічкая паэтычная спадчына, бо пражыў паэт толькі 27 гадоў. Кажуць, самы лепшы помнік загінуўшым – наша памяць. Яны жывуць побач, пакуль мы пра іх памятаем. Памятаем аб тых, хто пайшоў жыцця не па свайму жаданню і не па сваёй віне. Памятаем аб тых таленавітых і цікавых людзях, якім не дазволілі праявіць свой талент, не далі часу цалкам раскрыцца. Менавіта таму сёння мы ўспамінаем беларускага паэта і перакладчыка, нашага земляка Залмана Рувімавіча Піваварова. І адзначаем мы не толькі 110-гадовы юбілей паэта, але і яго вяртанне да нас, яго новае, трэцяе нараджэнне.